Я сустрэў сваё каханне. Парэпалі. В прынцыпе, на Падляшшы. Бункер. Маем плащ. Штосьці звязана з порноіндустрыяй там. На той стороне, короче, должны нас услышать. Мовчи, бо ён піша. Вітаю, я Алесь Чахоўскі і вы на маім YouTube-канале «Беларускі вайб», на якім я знаёмлю вас з класнымі беларусамі і беларускамі, якія ствараюць непаўторны беларускі вайб у свеце. Гэтым разам я запрашаю вас на Падляшша. Тут, у лічаных кіламетрах ад Беларусі, жыве шмат беларусаў, якія шануюць беларускую мову, культуру і традыцыі. Менавіта на Падляшшы ў далёкім 1990 годзе паўстаў легендарны штогадовы фэст маладой Беларусі «Басовішча». Беларускі Вудсток на тэрыторыі Польшчы, які ладзіла мясцовая асацыяцыя студэнтаў-беларусаў. На працягу 29 гадоў ва ўрочышчы Барык у ліпені збіраліся тысячы беларусаў, каб патусіць з сябрамі на прыродзе і паслухаць як вядомыя рок-гурты, так і маладых выканаўцаў, якія марылі выступіць на басах. А калі ўлады ўвялі так званыя чорныя спісы, фактычна забараніўшы выступаць непажаданым музыкам у Беларусі, пачуць такіх зорак, як НРМ, Нейрадзюбель ці Крама, можна было толькі на басах. Эпоха басовішча скончылася ў 2019, але ўжо праз 2 гады на гэтым жа самым месцы паўстаў новы фестываль – фэст абуджаных тутака. Пра тое, як ён прайшоў летась, які там панаваў вайб, хто такі Павел Станкевич і якое дачыненне ён мае да беларускіх працэсаў на Падляшшы, глядзіце ў 6-й серыі беларускага вайбу. З вас падпіска, падабайкі і каментары, а з мяне файны і пазітыўны контент. Вельмі прыгожае месца, такія старадаўнія тут сосны. Так. Ну, гэта беларускія месцы моцы. Будзе вельмі крута. Гэта Паша. Чалавек-легенда, сапраўдны беларус, добразычлівы, шчодры, крэатыўны, гасцінны. Павел Стана Станкевич, акцёр, рэжысёр, прадзюсар, лідар фундацыі Тутака. Паша нарадзіўся на Падляшшы, як і ягоныя бацькі, дзяды, прадзяды і так далей да часоў дыназаўраў, як кажа ён сам. Паша шануе сваю беларускую ідэнтычнасць і штодня займаецца прамоцыяй беларускай культуры ў Польшчы. Не ўяўляе жыцця без родных мясцін і прыроды, падляшскіх традыцый і бацькоўскага самагону, а таксама беларускіх фэстаў, якія ладзіць разам з неверагоднай камандай. Ці ты згодны з такой тэзай, што беларусы сэксі? Ну, ведаеш. Так, я не толькі згодны, але гэта адзін з маіх падставовых лозунгаў. Так, быць беларусам гэта вельмі сэксі. А калі вы не згодны з тым, што беларусы сэксі, то вас ад Паўліка чакае вось гэта. Я згодны! Перастань! Жыве Беларусь? Жывечна. Жыве Тутака. Ну вось, глядзі, нормалова беларуская вёска, без гэтага бетоннага заборчыка паўсюль. Калі тут здарылася першае басовішча, табе было где-то 10 год, так? Так, 10 год. То бок ты не мог быць арганізатарам у той момант, але можна сказаць, што ты фактычна стаіш у вытокаў, да? Ну, я быў на гэтым першым басовішчы, просто я прыехаў тут з бацькам, які сказаў, давай, Паш, поедем, просто тут будзе такая класна, там, класны беларускі фэст. І мы тут прыехалі, ну, гэта вугля выглядала так, што ў працягу дня неякі такі розныя народныя, там, чи барды былі, а ўвечар прыйшлі панкі. І мне, як 10-гадоваму дзіцятку, так было крыху так з аднаго боку і страшна, а з другого боку, так, ведаеш, і цікава так пазіраць на іх, так? Вось так гэта было. Першы басовішча, так, я быў. Трэба вам разумець, што фестываль басовішча 30 гадоў арганізавала студэнцкая арганізацыя. Гэта азначае, што ўвесь час людзі мяняліся, там праз некалькі гадоў былі новыя. Чаму ты вырашыў працягнуць гэту традыцыю і ладзіць беларускі фэст тут, на гэтым гістарычным сакральным месцы сілы, да, беларусаў? Калі проста яны вырашылі, што ну давайте проста ўжо не маем сілы, як студэнцкая арганізацыя. Ну то я таксама, мы з братам разумелі, што гэта ўжо трэба зрабіць больш прафесійна.
I тому, что гэты фэст, ну, мы разумеем, што ён ёсць патрэбны нам тут, мясцовым беларусам, каб захаваць гэту нашу ідэнтычнасць, гэту нашу таецнасць, але адначасова, каб паказываць вось гэту сучасную беларускую культуру. Я кричу, прости, я перечекать, тебя погнать. Так, вось тут. Гэта цяпер выглядае так сабе, але тут мы стаўляем такую велізарную сцэну, такую рок-пляцоўку. І скажу вам шчыра, што як мы пачынаем тут граць, то няма ніякіх камароў. Проста ёсць такі вось аб'ём гука, ёсць такая хвала вось гука, што ім немагчыма проста латаць. Ну, тут просто вже там починається бекстейдж, так? Відомо, що на бекстейджі ми так само хочемо класно провести час. Насамрэч можна купити квіток на бекстейдж у нас на кофі, коли хтось з вас захоче долучитися до нашої тусовки. Тут на бекстейджі відбувається своє життя, і ми бачимо, що зараз заснавальнік фундації Тутака, його керівник, лідер Павел Станкевич розмовляє з великим сябром Білорусу, білоруської культури, феста Тутака, паном амбасадором Артуром Михальським. Вельми важная подія. Я приезжаю каждый год и сподіваюся, конечно, что Беларусь будет вольная. Это такие події, они помогают. Я б хотів, щоб ви добре зрозуміли, коли б не було амбасадора Артура Михальського, цього фесту просто б не було. На той стороне, короче, должны нас услышать. Ну, понимаете? Ты какая жротный край, мутанты и агриппай, Калинил, шановный ход, прокуроры, тебя ждут, весь святом и запивай, калыханку баю-бай. Паш, ну, вядома, што ты ведаеш шмат беларускіх творцаў, читаеш беларускую літаратуру, твой сын слухае беларускія казкі, ты ладзіш беларускі фэст. Павел Станкевич! Дякую вялікі. Ёсць што-небудзь сёння у бягучым стане беларускай культуры, што цябе сапраўды натхняе? Так, мне ніколі не ўдалося патрапіць, але назіраў заўсёды за фэстам справа. З гэтага, што я бачу на здымках, і з гэтага, што я чую ад людзей, ну я разумею, што гэты круцячок такі проста і хацеў б się на яго калісьці патрапіць. Мне вельмі падабаецца, што апошнія гады пачало адбывацца ў беларускай музыцы. Я бачу, што ёсць нейкія такія новыя, такая хвала, там типа Іва Сатіва. White monkey flow, white monkey flow. Калі чуєш гэты мюзик, тады разом з нами go. Ну, яна вельмі крутая, вельмі цікавая. Я з задавальненнем в ogóle там так зрабіў з яе такі праект. Класныя рэчы робіць Юра Дзівакоў, рэжысёр, актор. Вельмі цікавы гэта яго спектаклі. Цемра, мастачка, таксама мае такі вельмі цікавы падыход да сваёй творчасці. Апошнім часам я быў вось на яе выстаўцы. Клас. Учора мы файна з'ездзілі ў Грудак, паглядзелі пляцоўку, на якой звычайна адбываецца фестываль Тутака, а потым завіталі на фестываль беларускай традыцыйнай культуры «Сонцаграй». Приехали мы тут на Сонцаграй, а тут у нас Сержук уже не американец. Что ты тут робил, дороженький? Мы спознились на твой спевный сход. Спознились, литерально 5 хвилин до того, как вы приехали, скончили. Спевали все. Блямба, я спевали местовые песни, и вельми круто. Все долучились, окромя вас. Бачите, одразу мене вітають і частують усім. Tego może nie dokumentować. Чаму? Трэба, наадварот. Ну, конечно, гэта ж фестываль традыцыйнай беларускай культуры.
Будьма, дякую. Здоровий, не кашляй, ну. Кажуть мені, каб я був здоровий, не кажу. Дружбу. До вечері не сядає, листи пише. Співайте беларускія песні, карацей. Все, а ми пайшлі за наступнай чаркай. Тіно колише, твоє вітром розмовляє. Тут вось родная вёска майго бацькі. Ну ёсць такое, што нібыта там гляжу на гэта там бярозкі ці на гэту прыроду, нібыта ўсё так як і дзе-небудзь, але маю такое адчуванне, што гэтыя бярозкі для мяне проста. Гэта мае бярозкі, вось гэта моя бацькоўшчына. Паша, дзе мы знаходзімся? Што гэта за месца такое? Это офіс фонду Тутака. І тут працуем, тут маем такі велізарны стол. Ну, цяпер яшчэ нікога няма, таму што ёсць дазволка паспаць крыху. Хіба, можа, паглядзім на студыю? Здымаецца тут розны праект. Трузупі пагоня, праграма з качарнай водонасавай. Тут дакладна пішацца частку хайтака, тут пішацца, што там яшчэ. Ну, мы так само, як мы там стваралі вось сваю там праграмку, выпускі «Хто ты хэткі». Ну, тут таксама тут вось гэтым карысталіся. О, напрыклад, гарадзенскія ньюсы таксама часткова тут пішуцца. І, напрыклад, «Торба Барадзеда», раю паглядзець цікавосткі пра Беларусь і пра беларусаў. Ну, таксама тут паўстае. Файна, я думаю, што мы пакінем у апісанні ўсе спасылкі на гэтыя праекты, каб калі вы не ведалі пра гэтыя праекты, вось даведаецеся, паглядзіце. А раскажы, калі ласка, пра гэтую канапу. У яе ёсць нейкая гісторыя, там штосьці звязана з порн-індустрыяй, там ці... Ёсць так, што як хтосьці прыходзіць на студыю, ну і бачыць студыю ў падвалле, бачыць такую скураную канапу, так стае і так пачынае думаць, і я адразу, давай счытаю твае думкі, думаеш пра порно, так? Бля, ну вось, ёсць такая асацыяцыя. Не, тут мы нормалова. Пакуль што, на жаль, яшчэ не знайшлі крыніц, каб вось тварыць такі контент. Давай, скажы, ідзем. Так, ну тут в ogóle яшчэ такая цікавостка. Зусім выпадкова у гэтай прасторы так здарылася, што маем лазню. Бляха, ну такі грантасус. На жаль, вельмі рэдка з яе карыстаем, падаецца, што можа апошні раз год таму. Паўлік, скажы, колькі раз ты можаш падцягнуцца вось на гэтым турніку? Дастаткова, каб яшчэ давай. жыць. Ну не буду цяпер, ведаць, што падцягвацца тут. Можам, ведаць, тут зрабіць такі чалендж, хто больш, напрыклад. Але не сёння. Але не сёння, так, не сёння. А колькі вы раз падцягваецесь, напішыце ў каментах. Так вось, галоўнае пытанне да цябе такое. Што для цябе беларускасць і навошта ты займаешься тым, чым ты займаешься? Ну, мне не падабаецца адно беларускі слово. Не падабаецца мне слово «аднадумец». Таму што, калі гэта так дзесьці раскласці, можа больш у перакладзе на польскую мову, гэта збольшага азначае чалавек, які думае аднакова, як і я. І што такая сустрэча цікава тады? Ну, навошта размаўляць, калі мы ўсё ведаем, так? А тут вось... Калі у нас ёсць разнастайнасць? Так, так. Ну, тут пачынаецца адбываць штосьці цікавага. Ну што, я ізноў вярнуўся ва ўрочышча Борык. Барык. Барык? Па-беларуску гэта барык, па-польску борык. О, барык. І таксама не пішыце нам, бо што вы дрэнна пазначылі падзею, яна не ў гарадку, яна ў грудак. Грудак – гэта па-польску. Па-беларуску гэта названне гучыць гарадок. Я так шоў, і мне падаецца, што гэта незразумела, што гэта контейнер на тамацы, гэта душ. Да ну камон, ну. Камон, ты бачыў, а Людзі могуць... Маўчы, бо ён піша. Могуць блытацца. І што? Душ, прычніц. Odyńca, Piotrka, chłopaków my karmimy, czy nie? Ci wydaje, że nie karmiliśmy. Mi się też tak wydaje. Zaraz тут просто будзе, ну, біток беларусаў, не толькі беларусаў, спадзяюся. І тут будуць ісці ўсе галоўныя канцэрты у суботу.
Мне вельмі прыемна, што вы запрасілі мяне сёння на гэтае свята, на свята беларускай музыкі і мастацтва. Юля, удзельніца гурта «Ночы». Так. Гэта ты памятаеш. Гэта ваш сапраўды сямейны дуэт? Так. Окей, клас. Твоє ўражанне ад выступу на фесце? Да суперскія, тут же люди наши. Да гэта першы выступ наш, трошку есть такое. Эйфорія, трохи так же парепалі. Паглядзелі на суперскай сцэны, паглядзелі, як будзем рабіць далей. Усё волна. Гэта физика, и мы подумали, что длина волны классная назва, потому что Маргоша, мне здаецца, что даже ты волна, так что так. Легче, милая! Вот это вот, понимаете, длинные эти ваши. Прывітанне. Прывітанне, даражэнькі. Шановная, гэта Маша. І я не мог адарвацца ад таго, як яна супер пластычна рухалася, калі спявала. Гэта пластыка, яна чароўная, Маша. Дзякуй вялікі за выступ. Раскажы просто пару словаў твоє ўражанне. Як гэта было? На самой справе увесь дзень я адчуваю сябе дома, потому что тут вельмі шмат знаёмых і таких як ты, Саша, і такая цёплая атмасфера. Гэта вельмі банальнае слово, але гэта тое, што я адчуваю. Я ўсім тут сказала, што я сёння реально дома. Гэта ваш першы выступ на фесце, і я так разумею, што у прынцыпе на Падляшшы. Першы раз? Беласток. О, так. Вось, таму я вас віншую, гэта было вельмі магічна. Дякую. Еленовна, якія ощущения? Ощущения не те. Не те, что бы хотелось, но нормальное ощущение. Меня только что поцеловала какая-то женщина. Ремешки потуже нужно только затянуть. А я зараз зазірну у бункер. Зараз адбываецца онлайн-трансляцыя на YouTube-канале Тутака. Паглядзіце, калі ласка. Дай дорогу! Дай дорогу! Наступил 20-й год, очень жаркий. Все орали свой перемен. Даже моя мама не могла представить, что такое возможно без меня. Ведаеце, што, сябры мае, мне так пашанцавала з фэстам Тутака, што я сустрэў сваё каханне тут. Я гэтага не ведала. Мне вельмі пашанцавала з калегай. Гэта Крысціна. Паглядзіце з усіх бакоў. Глядзіце, якая спадніца. А якая ў мяне? Крысціна неверагодны чалавек, якая сёння, я крыху дапамог там, стварала неверагодную атмасферу на фэсце. Вчора я так само стварала, он так само трошки дапамог. Дзякуй. Вось, Крысціна, скажы просто пару словаў пра свае ўражанні, адчуванні. Пра фэст? Так. Но я не ведаю, пра што ты падумала. Можа, я чагосьці не ведаю. Я мушу азначыць публічна, што мы так правялі ўчорашні дзень, што Алесь не прысніўся ноччу. Так, а насамрэч, неверагоднае адчуванне, шчыра кажучы, бо тое, што рабілася учора на сцэне, тое, што рабілася сёння днём, пасля, калі гэта такая сяброўская атмасфера, чорт возьми, лазня стаіць, людзі ходзяць і вітаюць, усе як дома, столькі знаёмых, якіх ты нават не чакаеш сустрэць. Блін, няхай так будзе. Няхай так проста будзе.
І стаю за кулісамі і розумію, што вось тут чалавек, якога вось эвакуявалі з Беларусі, вось людзі, якія толькі выйшлі. Я толькі што сустрэла чалавека, які 5 дзён таму з'ехаў з Беларусі. І гэта і страшна, і адначасова так прыемна, што вось я маю магчымасць іх абняць і сказаць ім усё, што так хацелася, просто паціснуць руку і побач памаўчаць. Мы ведаем пра што.